Дорогие браты и сестры, сегодня у нашей парафии мы переживаем третий и апошні тыдзень наших великопостных реколлекций. И в эту неделю Костел нам дает поразважать над фрагментом Евангелия, який оповедает про вельми видовищный цуд, что учинил Иисус Христос. Цуд оздоровления человека сляпога. Як мы почули з сённяшняга евангельскага тэкста, гэтае оздоровление не выкликало великой радости тых людей, якія былі яго сведкамі. Ну хіба што апроч самога чалавека, які выздаравіў. Мы бачым вялікае абурэнне, непрыяцце, а нават асуджэнне Иисуса Христа по прычыне гэтага оздоровлення з боку фарысеяў. Але вось што цікава, Иисус Христос праз гэтую сітуацыю ён хоча нас навучыць адной вельмі важнай рэчы, каб мы жылі і сабе добра яе усведамлялі. А менавіта, Иисус паказвае парадокс. С одного боку, сляпы чалавек, спаткаўшы Иисуса Христа, які з'яўляецца святлом свету, пачынаюць бачыць. З другога боку, людзі, якія фізічна бачуць, фарысеі, нягледзячы на тое, што яны спаткалі Иисуса Христа, святло свету, застаюцца сляпымі. Дык вось, праз гэтую сітуацыю, праз гэты цуд Иисус Христос вучыць нас вельмі важнай рэчы для нашага духоўнага жыцця. Ён хоча паказаць, што так, як ёсць слепата фізічная, калі людзі не бачаць вачыма свайго цела, так ёсць у чалавеку нешта такое, як і слепата духоўная. І вось паміж чалавекам, які фізічна сляпы, і чалавекам, які не бачыць духоўна, ёсць вялікая розніца. Цялесная невідушнасць, яна, канешне, з'яўляецца вельмі цяжкой немачу. Але ўсё ж такі яна не пазбаўляе чалавека будучыні, Божай будучыні, вечнасці. А вось духоўная невідушнасць, яна з'яўляецца нашмат больш сур'ёзнай рэччу, нават у параўнанні з такім вялікім нядугам, якім ёсць невідушнасць цялесная. Чаму? Таму што духоўная невідушнасць, духоўная слепата, яна не дазваляе чалавеку убачыць Бога. Яна не дазваляе чалавеку убачыць чагосьці такога вельмі важнага, можна сказаць, самага важнага, як духоўнае вымярэнне жыцця. А значыць, яна можа прычыніцца да вельмі страшнай рэчы, што чалавек можа прайсці праз зямное жыццё і, будучы сляпым у духоўным сэнсе, не знойдзе дарогі да самага галоўнага, не знойдзе дарогі да мэты нашага жыцця, да таго, чым мы займаемся ў рамках рэлігіі, да таго, дзеля чаго мы прыходзім у касцёл, молімся, спавядаемся, не знойдзе дарогі да жыцця вечнага. Можна задаць пытанне, а што з'яўляецца прычынай духоўнага асляплення чалавека? Тут можна назваць прычыны розныя. З аднаго боку, чалавека могуць асляпляць цяжкія псіхалагічныя станы. Напрыклад, расчараванне, прыгнечанасць. Альбо чалавека могуць асвятляць гвалтоўныя эмоцыі, негатыўныя эмоцыі, такія як гнеў, нянавісць. У духоўным сэнсе чалавека могуць асляпляць таксама і пазітыўныя эмоцыі. Напрыклад, такое пачуццё, як закаханне. Паглядзіце, вельмі часта, калі гэтае моцнае пачуццё прыходзіць на чалавека,
то ён неяк незаўважальна для сябе аддаляецца ад Пана Бога. Таму вось ёсць такое вельмі мудрае правіла духоўнага жыцця, што ў моцных эмоцыях ніколі нельга прымаць важных, а асабліва лёсавызначальных рашэнняў ці дзеянняў. Дзеля гэтага, напрыклад, перад шлюбам ёсць такі час, як нарачонства, і касцёл вельмі заахвочвае да яго, каб адразу не заключаць сужэнскія саюзы, каб, так бы мовіць, нейкі час пахадзіць разам з сабой, пачакаць, пакуль эмацыйныя станы крыху улягуцца, і калі міне духоўная слепата дзеля таго, каб зрабіць асэнсаваны лёсавызначальны крок. Асляпляць чалавека таксама можа хцівасць. Гэта празмерны клопат пра зямныя даброты. Бывае, што мы так сканцэнтраваныя на тым, што матэрыяльнае, тым, што зямное, што зусім перастаем ужо думаць і заўважаць духоўныя каштоўнасці. Асляпляць чалавека таксама можа эгацэнтрызм. Гэта калі мы празмерна засяроджаныя на сабе, калі нас перапаўняюць нездаровыя амбіцыі, і мы імкнемся да іх рэалізацыі, калі мы аддаемся ляноце, аддаемся розным цялесным пажадлівасцям. Духоўнае асляпленне – гэта вельмі страшная рэч. Як я ўжо сказаў, з аднаго боку, яна не дазваляе убачыць у жыцці Бога, а з другога боку, духоўнае асляпленне не дазваляе заўважыць побач сябе чалавека, не ўбачыць таго дабра, якое ёсць у людзях, што вакол нас, не ўбачыць таго добрага, што іншыя людзі вельмі часта нам робяць. Духоўнае асляпленне, яно дазваляе толькі адно – убачыць выразна ў іншым чалавеку. Гэта тыя памылкі, которые робяць іншыя, грахі, добрыя віны, крыўды і гэтак далей. Думаю, не аднойчы мы ў сваім жыцці дасведчвалі такіх сітуацый, калі робім чалавеку дабро, а чалавек, прынамсі, не заўважае гэтага дабра, а часам нават на дабро адплачвае злом. І мы тады задаемся пытаннем: я ж яму столькі добра зрабіў, як ён мог так паступіць? А сённяшняе Евангелие нам дае адказ, а вельмі проста. А таму, што гэты чалавек, ён духоўна аслеплены. Всё, канец, кропка. Як пераадолець духоўную слепату? Калі мы падсумуем, прынамсі тыя некаторыя прыклады духоўнай слепаты, которые я вам толькі што прывёў, то можна з гэтага выцягнуць адну агульную выснову, што духоўная слепата ёсць там, дзе ёсць грэх. Аслепляе чалавека грэх. І вось таму, каб убачыць Бога, каб убачыць таго, што духоўнае, трэба мець чыстае сэрца. Невыпадкова у адным з благаслаўленняў, якія накіроўвае да нас Jesús Христос, ёсць такія словы. Jesús кажа: «Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога убачаць». Парафразуючы, тое, што духоўнае, Божае, самога Бога, можа убачыць толькі той чалавек, сэрца якога чыстае, сэрца якога без граху. Часам здараецца ў нашым жыцці, што мы жывем і не бачым Бога. Прыходзім з горачу пра гэта, распавядаем святарам. Альбо неаднойчы іншыя людзі падыходзяць да нас і дзеляцца такім клопатам, а часам нават пытаюцца са здзекам: «Ну так пакажы, дзе Бог? Калі ён ёсць, то чаму я яго не бачу?» Адказ вельмі просты. Звярні ўвагу на сваё сэрца, паглядзі на сваё сумленне. Не бачыш Пана Бога? Ну, таму,
што тваё сэрца, верагодна, нечыстае. Верагодна, тваё сэрца запаўняе цяжкі грэх. Менавіта сэрца, менавіта сумленне, вобразна кажучы, з'яўляецца вачыма душы. Бо Бога можна убачыць толькі гэтымі вачыма, вачыма, якімі з'яўляецца наша душа. Сёння, пасля гэтай святой імшы, у рамках нашых великапостных рэкалекцый адразу будзе прадстаўлена вам тэатральная пастаноўка, якую пакажуць удзельнікі групы «Самаранін», што мае месца ў рамках хрысціянскага сацыяльнага цэнтра з Мінска. Гэтая пастаноўка будзе па матывам казкі, прытчы Антуана де Сент-Экзюпері «Маленькі прынц». Вось у гэтай прытчы ёсць некалькі такіх вельмі важных філасофскіх і багаслоўскіх думак. Адна з іх наступная. Я вам нават яе зараз працытую. Не можна добра бачыць інакш, як толькі сэрцам. Тое, што сутнаснае, небачнае для вачэй. Інакш кажучы сваімі словамі, тое, што ў жыцці найважнейшае, духоўнае, Божае, панадпрыроднае, можна заўважыць толькі карыстаючыся сваім сэрцам. Для зямных вачэй гэта незаўважальна. Таму, браты і сёстры, падчас Вялікага посту асабліва важнай рэччу з'яўляецца тое, каб мы задбалі аб ачышчэнні нашых сэрцаў, аб ачышчэнні нашых сумленняў. А вельмі добра ведаем, як гэта адбываецца. Трэба папярэдне зрабіць добры рахунак сумлення, трэба сваё сэрца прааналізаваць на прадмет тых грахоў, якія маглі здарыцца, якія могуць быць на нашых сумленнях, і прыступіць да сакраменту споведзі, пакаяння і паяднання. Вельмі важна, каб Вялікі пост для нас стаўся часам лячэння нашай духоўнай слепаты, каб мы ізноў пачалі выразна бачыць вельмі важныя рэчаіснасці панадпрыродныя, духоўныя, каб мы ізноў пачалі выразна бачыць Пана Бога ў нашым жыцці, які з'яўляецца нябесным айцом, каб мы ізноў выразна пачалі бачыць і разумець саміх сябе, а перш за ўсё, што мы ў вачах Божых з'яўляемся ягонымі сынамі і дочкамі, каб мы пачалі выразна бачыць таксама іншых людзей, бачыць у іншых людзей не проста чалавека, але свайго брата і сястру. Асаблівым чынам, каб мы выразна бачылі і не праходзілі міма тых, каму патрэбная наша дапамога, каб мы былі міласэрнымі. Нашыя великапостныя рэкалекцыі ў гэтым годзе асаблівым чынам прысвечаныя такой справе вельмі важнай, калі не найважнейшай, як міласэрнасць. Увогуле слова міласэрнасць на лацінскай мове гучыць як мізерікордія, што складаецца з двух словаў. Першае слово – гэта мізерэре, і літаральна перакладаецца як спачуваць, літавацца. А другое слово – гэта кор, сэрца. Такім чынам, складаючы гэтыя сэнсы, можна для сябе вывесці наступную выснову. Міласэрнасць – гэта спачуванне, якое выплывае з сэрца. Альбо, інакш кажучы, міласэрнасць – гэта любоў сэрца, якая прымае на сябе цярпенне іншага чалавека. Стараецца запабегчы цярпеннем іншага чалавека. Ці, калі ёсць такая магчымасць, прынамсі іх зменшыць. Калі мы глядзім на асобу Езуса Хрыста, то ён быў вельмі міласэрны. Ён вельмі спачуваў людзям. І ў сённяшнім Евангелі мы гэта бачым.
Ён аздаравіў гэтага чалавека, сляпога, который быў у цяжкой сітуацыі, таму што ён яму вельмі спачуваў. Неаднойчы ў Евангеліях мы таксама сустракаем такія факты, што калі людзі цярпелі, то Езус Христус па іх прычыне з-за гэтага плакаў. Але паглядзіце, Езус Христус на гэтым не затрымліваецца. Ён не проста спачувае, пачуццёва ўзрушваецца. Ён спачувае дзейсна, у сэнсе дзеяння. Ягонае спачуванне папярэднічае наступнаму кроку, якім ёсць акцыя на карысць чалавека церпячага. У сённяшнім Евангеліі гэтым дзеяннем з'яўляецца тое, што ён сляпога чалавека аздараўляе. А шырэй кажучы, спачуванне Езуса Хрыста да нас, грэшных людзей, да ўсяго чалавецтва, прывяло яго на крыж, дзе ён праліў за нас кроў, каб нашыя грахі былі ёю абмытыя, а каб мы мелі магчымасць, дзякуючы яго падтрымцы, ласцы, перамагаць штосьці такое, як духоўную слепату, духоўную смерць. Езус гэта чыніў не проста так. Усё, што ён чыніў, з'яўляецца прыкладам для нас. Што мы таксама, па яго прыкладу, павінны быць міласэрнымі, спачуваючымі. А па-другое, ён паказвае, якім чынам мы павінны быць спачуваючымі. Павінны быць спачуваючымі не пасіўна, а актыўна, дзейнічаць на карысць тых людзей, якія церпяць. У гэтым годзе з нагоды Сусветнага дня хворых, а добра ведаем, што Дзень хворых адзначаецца кожны год 11 лютага ва ўспамін Маці Божай з Люрд, святы Айцец накіраваў адмысловы ліст. І вось менавіта ў гэтым лісце святы Айцец, папа Леў, ён кажа пра гэтую рэч, пра якую мы разважаем цяпер. Ён кажа пра эмпатыю, пра спачуванне да іншага чалавека, асаблівым чынам да людзей, якія знаходзяцца ў бядзе, альбо для людзей, якія знаходзяцца ў хваробе. Ён кажа, што эмпатыя хрысціянская – гэта з аднаго боку вельмі моцнае унутранае пачуццё, пачуццё міласэрнасці, пачуццё спачування ў дачыненні да чалавека, якому патрэбная дапамога. Але калі на гэтым затрымацца, то гэта ўжо не будзе хрысціянская пастава. Павінен быць другі крок. Гэтае вялікае спачуванне, яно павінна цябе весці наперад, схіляць да дзеяння, каб іншым дапамагаць. Бог, ён багаты ў міласэрнасць. І вось сваёю дзейсную міласэрнасцю ён хоча дакрануцца да кожнага чалавека. А мы, тыя, которые ў Бога верым, якія з'яўляемся хрыстовымі вучнямі, павінны ўсімі сіламі старацца Богу ў гэтым дапамагчы. Быць як ён, міласэрнымі, міласэрнымі дзейсна, міласэрнымі канкрэтна. Вялікі духоўны настаўнік хрысціянства, святы Аўгустын, ён калісьці навучаў, што існуюць два віды міласціны. Вельмі добра ведаем, што міласціна – гэта адзін з неад'емных элементаў хрысціянскай духоўнасці, пра якую нас навучае Езус Христус, што мы яе павінны складаць. Асаблівым чынам мы гэта ўзгадваем падчас Вялікага посту. Так вось святы Аўгустын, ён кажа, існуюць два віды міласціны. Першы від міласціны – гэта прабачэнне іншым людзям. Пра гэта мы разважалі у першыя 2 дні нашых рэкалекцый. Прабачэнне. Я складаю міласціну з таго, што я выцерпеў. Бо калі мы прабачаем, то тады мы церпім, бо гэта вельмі нелёгка. Выцерпеў з таго, што я настрадаўся. А другі від міласціны – гэта даваць з усяго таго добра, якое я здабыў.
Гэта ўжо вельмі часта матэрыяльныя рэчы. Але калі не матэрыяльныя, то гэта вельмі часта духоўныя рэчы, которые канкрэтна дакранаюцца іншага чалавека. Так вось, напрыканцы і сённяшняй канферэнцыі, і ўвогуле на заканчэнне нашых великапостных рэкалекцый мне хочацца ўзгадаць пра тую канкрэтыку, якая з'яўляецца нашым заданнем, пра тыя канкрэтныя рэчы, аб якіх мы не павінны у ніякім выпадку забывацца, которые павінны турбаваць наше сумленне, которые нас павінны ўнутрана падштурхоўваць да дзеяння. А гэта учынкі міласэрнасці. Хачу узгадаць тыя, которые датычацца цела нашага бліжняга. Учынкі міласэрнасці, которые павінны быць праграмай нашага жыцця. А менавіта галодных накарміць, засмаглых напаіць, нагіх апрануць, падарожных прыняць у свой дом, хворых адведаць, вязняў суцяшаць, памерлых пахаваць. Браты і сёстры, вельмі канкрэтная праграма да дзеяння. Як кажуць, не адняць, не дадаць. І вось няхай вялікі пост, ён будзе такім унутраным штуршком, імпульсам для кожнага з нас, каб мы прагнулі паводле гэтай праграмы жыць. Не толькі прагнулі, каб мы дзейнічалі, каб за нашымі прагненнямі ішлі канкрэтныя учынкі. Зразумела, гэта і вельмі нелёгка, але рэальна. Рэальна, асабліва тады, калі мы адкрытыя на Бога, і Бог нам у гэтым дапамагае. Таму, браты і сёстры, няхай Езус Христус, міласэрны, который нас заклікае да таго, каб быць міласэрнымі, у гэтым дапамагае. Амен.